Вітаю сябры, гэта эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. І сёння разам з эканамістам Владзімірам Кавалкіным мы абмяркоўваем самыя цікавыя падзеі ў беларускай эканоміцы. Вітаю, Владзімір. Всем добрый день. Давайте пачнем з учарашняй навіны, так, і навіны, якую сёння яшчэ абмяркоўваюць. Гэта паездка Лукашэнкі да Пуціна і зноў вывад у публічнае поле пытання коштаў на нафту і газ. Звычайна, з гісторыі мы памятаем, што калі гэтыя размовы пачынаюцца, то значыцца ёсць нейкі крызіс у адносінах Лукашэнкі і Пуціна. Што цяпер, як вы лічыце, у чым прычына, ці сапраўды трэба нешта рабіць з гэтымі коштамі? Ну, тое, што датычыцца цяперашняй сітуацыі, гэта не крызіс, гэта план. Вось Расія робіць гэты налогавы манеўр, праз які Беларусь будзе атрымліваць нафту расійскую па мировых коштах, па мировых цэнах. То бок для Лукашэнкі гэта невыгадна, ён хоча зберагчы вось гэтую такую нефармальную датацыю для свайго рэжыма праз унутрарасійскую альбо з нейкім дысконтам цану на нафту для сябе, каб на гэтым зарабляць. Вось, і утрымліваць і сваіх сілавікоў, нешта ў бюджэт каб шло. Ну, карацей, яму грошы патрэбныя. Вось ён паехаў гэта абмяркоўваць, бо зразумела, што у такой сітуацыі беларуская нафтаперапрацоўка, яна не канкурэнтна здольная з расійскай. Чаму? Таму што расійцы будуць атрымліваць нафту па ўнутраных цэнах, то бок яны будуць яе перарабляць і пастаўляць на уласны рынок з высокай маржой, а беларускія два нафтаперапрацоўчыя заводы, яны не будуць мець гэтай маржы. Праз тое, што цана на нафту будзе вышэйшая. Ну і умовы для канкурэнцыі, па-першае, яны не аднолькавыя для беларускіх нафтаперапрацоўшчыкаў і для расійскіх. Па-другое, Лукашенко губляе крыніцу доходу. Ён таксама яе згубіў праз вось гэту вайну Расіі супраць Украіны. Для Лукашэнкі Украіна была прэміяльным рынкам. Я думаю, усе памятаюць гэтыя такія здзейкі, шуткі пра тое, што вось Украіна закупляе беларускі бітум у Лукашэнкіх і так далей. Гэта насамрэч адбывалася, таму што беларускія нафтапрадукты, яны каштавалі нізка праз тое, што была нізкая цана на нафту, а украінскі рынок, ён быў прэміяльны, бо было напружанне паміж Расіяй і Украінай, яны там не гандлявалі нафтай, нафтапрадуктамі, як гэта звычайна было, калі гэта ўсё ў 2014 годзе пачалося. І вось праз тое, што з аднаго боку згублены вось гэты прэміяльны украінскі рынок, з іншага боку скончваецца вось гэты налогавы манеўр для расійскага бюджэта, паўстае пытанне, як Лукашэнку жыць, дзе яму харчавацца, як кажуць. Ну, вось ён паехаў прасіць цэны, як у Расіі. Не дадуць? Не дазволяць? Я не ведаю. Там уже палітыка. То бок, якія цэлі ў Пуціна адносна рэжыму Лукашэнкі, я не ведаю, які ў іх там дамоўленасці. Ну, калі Пуцін хоча, каб рэжым Лукашэнкі быў стабільны, то ён павінен нешта даваць. Каб Лукашенко пераразмяркоўваў, хаця б сваім сілавікам нешта даваў па розных схемах. Вось, калі у Пуціна жаданне змяніць Лукашэнку на кагосьці іншага, тады не трэба даваць нізкія кошты, нізкія цэны. Вось. Але я тут не ведаю гэтай сітуацыі, гэта хутчэй да палітолагаў. Вось. Учора Пуцін падпісаў яшчэ распараджэнне аб падпісанні дамовы, якая прадугледжвае фарміраванне адзінага рынку электрычнай энергіі саюзнай дзяржавы. Гэта што? Гэта нейкі проста такі фармальны дакумент да 25-годдзя гэтай самай саюзнай дзяржавы, ці ўсё ж гаворка ідзе пра чарговае паглынанне Расіі і Беларусі? Гэта тыя самыя дарожныя мапы. Першае, гэта таксама планавая
планавая падзея па-першае, па-другое, гэта для Лукашэнкі таксама шанец атрымаць унутраныя кошты расійскія на энерганосьбіты, то бок гэта такая планавая сітуацыя, вось, і адразу і такі добры аргумент, каб атрымаць цэны на паліва, на газ, на нафту расійскую, такія самыя, як і ў Расіі, бо іначай, ну, як зрабіць агульны энергетычны рынок, то бок зараз ідзе гаворка пра агульны рынок электрычнасці, але як ты яго зробіш агульным, напрыклад, так, з агульнымі цэнамі, напрыклад, калі у цябе газ і нафта даражэйшыя, чым у Расіі. Ну, то бок гэта моцны аргумент для перамоў з тым самым Пуцінам, дай скидку, дай зніжку. Всё. Ну, цікава. Можа быць, гэта ўсё ж такое паслабленне для Лукашэнкі. Нездарма ён з'ездзіў. Раз толькі прыехаў такі незадаволены, тут раз, вось табе ўжо і дамова нейкая чарговая. Пабачым. Ну, ніхто так. не ведае, як яно там будзе, вось, калі б у нас былі свае шпіёны там побач з Лукашэнкам ці Пуцінам, мы і ведалі, пра што яны там размаўляюць, а так тут толькі здагадвацца застаецца. Так, давайте вось яшчэ закранем гэтую тэму, што Лукашенко нібыта гуляе з Пуцінам чарговыя гульні, так, вось ён адвёў там і украінскія, гэтыя войскі свае ад Украіны, так, і там пачаў выпускаць палітвязняў і даручае сваім міністрам наладжваць сувязі з Еўрасаюзам, і нібыта вось усё гэта чарговыя сігналы пра тое, што ён там хоча зноў тусіць з захада. Гэта ўсё вынік санкцый апошніх? Ведаеце, што я не палітолог па знешняй палітыкі, але відавочна, што краіне, якая залежыць ад аднаго партнёра, амаль што цалкам, ёй патрэбна нейкая дыверсіфікацыя. То бок Лукашэнку патрэбна дыверсіфікавацца і на Кітай, і на Еўразвяз, і гэтак далей. Каб не залежаць на 100% ад Пуціна, бо калі ты залежыш ад Пуціна на 100%, што ты можаш? Ты нічым не кіруеш. І гэта вельмі хутка зразумеюць твои сілавікі, яны пойдуць за заробкам не да цябе, а да Пуціна. Навошта з табой размаўляць, калі ёсць той, хто плаціць наўпрост адтуль. Вось, гэта першае. Другое, хутчэй за ўсё, гэта нейкая большая гульня, гэта больш падобная на тое, што Лукашенко хоча паспрабаваць такі Мінск-3 зрабіць. Мінск-3 у яго не зробіцца, але вось яму вельмі хочацца атрымаць нейкую легітымнасць праз удзел у мірных перамовах паміж Расіяй і Украінай. І вось праз гэта ён пытаецца, спрабуе там дзесьці ўсунуцца з Венгрыяй, дзесьці там з Кітаем спрабуюць яны ўсунуцца. Карацей, яны шукаюць вось нейкія магчымасці, каб атрымаць нейкую легітымізацыю свайго рэжыма на міжнародным узроўні. І для іх самы такі вось моцны сродак атрымаць гэтую легітымізацыю, гэта ўлезці ў гэтыя перамовы хаця б назіральнікамі. Вось нават калі яны ўлезуць назіральнікамі, для іх знешняй палітыкі гэта будзе вялікая перамога. То бок я думаю, што тут нельга казаць пра тое, што Лукашенко кудысьці там разварочваецца, з кімсьці гуляе. Гэта звычайная зразумелая сітуацыя. Калі ты залежыш ад аднаго партнёра, гэта вельмі кепска, трэба знайсці яшчэ некалькі краінаў, з якімі ты супрацоўнічаеш. Гэта план мінімум, хоць неяк дыверсіфікавацца. А другое, гэта каб улезці у якія-небудзь міжнародныя перамовы, каб легітымізаваць сабе праз удзел у гэтых перамовах. Вось гэта план максімум. А калі мы вернемся вось да гэтага 8-га пакету санкцый, ці ён рэальна ўплывае на беларускую эканоміку і, можа быць, ён нечым ўсё ж кардынальна адрозніваецца ад таго, што было дагэтуль? Ён уплывае, ён перш за ўсё сінхранізуе санкцыі Расіі і Беларусі. Гэта робіцца, каб закрыць вось гэтыя дзіры, калі, напрыклад, нешта могуць закупаць расіяне і пастаўляць у Беларусі, нешта беларусы пастаўляць да расіянаў. Каб вось закрыць гэтыя дзіры, каб не гандлявалі таварамі двайнога прызначэння, таварамі, якія можна там паставіць у танк ці ў самалёт. Вось, гэта робіцца для гэтага. І задума яна такая і была. Але тое, што гэта ператварылася, гэта, конечно, здзек з гэтых санкцыяў. Па-першае, таму што дызайн гэтых санкцыяў, ён
па іх бачна, што ён распрацоўваўся без кансультацый з дэмсіламі беларускімі, з экспертамі беларускімі. Ну, няма там нармальнай камунікацыі з Брусэлем, гэта відавочна. Ну, гэта відавочна не па самой камунікацыі, гэта відавочна па выніках гэтай камунікацыі. Бо, ну, там, кабінет, офіс, яны, бачна, што яны ездзяць, але што з тых паездак, калі вось такія вынікі атрымоўваюцца, калі там людзям забараняюць на сваіх аўтамабілях заязджаць у Еўразвяз. Ну так, ці весці з сабой ваду. Так, ці весці з сабой ваду, што з тых паездак, вось, калі вынікі вось такія. Ну, то бок, ёсць адна, ведаеце, ёсць адна такая карцінка для соцсетачак, для сродкаў масавай інфармацыі, то бок, вось, там, з усмешкай еўрачыноўнікі там з кімсьці з нашых дэмсілаў ручкаюцца, а потым ідуць і робяць тое, што робяць, і ну, няма, гэта відавочна, няма нармальнай камунікацыі. Вось. Бо калі б яна была, ну, санкцыі былі б іншыя. Яны б звычайна білі не па людзях, а білі па гаманцах Лукашэнкі, па тым, з чаго ён там корміцца і падтрымлівае сваю ўладу. Гэта першая праблема гэтай сінхранізацыі санкцый. Другая праблема сінхранізацыі гэтых санкцый – гэта, ну, давайте скажем так, дыпламатычна не зусім здаровы падыход часткі палітыкума і палітыкаў краін Балты да гэтай сітуацыі. Я разумею іх палітычныя жаданні праз вось гэтыя санкцыі, праз гэтую палітыку, праз здзек над безабароннымі беларусамі зарабіць нейкія там 3-4-5% сабе ў рэйтынг, каб перамагчы на выбарах, але гэта выглядае як, ну, здзек над безабароннымі людзьмі. То бок людзі робяць палітыку на вось здзекі над беларусамі, і гэта, ну, цалкам зразумела, бо, ну, ніякага сэнсу ў тым, што яны робяць, вось. І пра тое, што людзі не могуць правесці там, не ведаю, свой бутэрброд ці гамбургер ці воду праз граніцу, праз тое, што яны не могуць праехаць на свой аўтамабіль, ну, гэта здзек. Гэта проста здзек над беларусамі, які не мае ніякага сэнсу у плане санкцый. Гэта зразумела абсалютна ўсім. І гэта можна патлумачыць толькі тым, што асобныя палітыкі з краінаў Балты зарабляюць такім чынам сабе рэйтынгі і ўсё на гэта. Палітычныя ачкі. Так. Але Польша ўсё ж неяк больш удумліва ставіцца вось да гэтых усіх момантаў. Ну, Польша, яна звычайна, ведаеце, Польша вялікая краіна. Яна не бачыць у беларусах такой пагрозы, якую сабе выдумляюць літоўцы, латышы, эстонцы. І польскія палітыкі, яны на гэтым не заробяць ачкі, разумееце? Ну, не ведаю, неважно, ПІС, Левіца, там, коаліцыя абывательская, выходзіць і кажа, страшныя беларусы тут панаедуць, у нас у Беласток скупяць усё на сваіх машинах. Ну, вось так, вось палякі будуць смяяцца, на 40 мільёнаў тых 10, у нас тут заробкі ў 3 разы вышэйшыя, што вы нам нясеце тут? А для літоўцаў, для латышоў гэта больш адчувальная тэма, таму што яны малыя нацыі, тому что у іх нацыянальная палітыка такая, я бы сказал, вельмі пранацыянальная, яны разумеюць агульнае прошлое наших краінаў, яны разумеюць, што была одна краіна і шмат нацый у гэтай краіне, а ім хочацца, каб вось гэтая легенда нацыянальная, яна там, ведаеце, з сівых векоў была, то бок там шмат вось гэтага нацыяналістычнага балцкага духу, які можна там з розных бокаў кранаць, штурхаць, і палітыкі гэта робяць, яны на гэтым зарабляюць свае рэйтынгі, свае ачкі. Чаму не? Чаму не, калі ты можаш вось такім сродкам зарабіць палітычныя ачкі там і, не ведаю, атрымаць яшчэ 1-2 месцы ў парламенце, напрыклад. Палітычная вазня. А вось Польша зарабляе палітычныя ачкі, калі заяўляе, што ўсё ж закрые транзіт для грузаў праз Беларусь, мяжу, так, грузаперавозкі? Не, вось гэта якраз тыя самыя санкцыі, якія больш пра тое, як каб зрабіць ціск на бізнес і на рэжым, чым на простых людзей. Калі паглядзець на там палітыку Літвы, яны закрываюць для звычайных грамадзян, і ў іх усё адкрыта для бізнеса.
А Польша робіць адваротнае. Калі паглядзець, напрыклад, на экспорт віна з Літвы і Латвіі ў Расію, яны на першых месцах. Ну, то бок, ніякіх праблем, just business. Але калі табе трэба зарабіць ачкі, то ну давайте вось цкаваць беларусаў. У Польшы тут адваротная палітыка, яна абсалютна відавочная. Памагаем, ну як можам памагаем беларусам, таксама улічваючы палітычны кантэкст, барацьбу паміж партыямі, яны звычайна між сабой там змагаюцца, крытыкуюць, і праз гэтую крытыку яны дзесьці і там закранаюць беларускае пытанне, візы і ўсё такое. Але ў іх больш такое стаўленне вось нешта зрабіць з гэтым рэжымам, каб што, каб вызваліць палякаў з вянзення, каб неяк націснуць на Лукашэнку, каб нешта зрабіць з гэтым міграцыйным крызісам. У іх зразумелыя задачы, то бок у іх такая мэта накіраваная палітыка зразумелая. Вось. І гэтым адрозніваецца падыход. Гэта абсалютна відавочна. І вынікі будуць розныя. Давайте вернемся яшчэ вось да гэтай сітуацыі, калі Лукашенко раптам абвінаваціў сваіх міністраў у тым, што усе гэтыя кантакты гэта звычайны турызм, што вось ён некуды едзе, так прымаюцца добрыя рашэнні, падпісваюцца добрыя дамовы, а потым раз і ўсё. Тут у нас пытанне акурат, што здарылася, калі раптомна пачаліся абвінавачванні так дыпламатаў у турызме і адначасова патрабаванні вынікаў ад навукоўцаў. Грошы засвоілі, але нічога на выхадзе не паказалі. Вось чаму раптам гэтае пытанне ўзнікла? Таму што адразу Лукашенко ставіў і МЗСу, і навукоўцам тыя задачы, якія яны выканаць не могуць, але і адмовіцца таксама не могуць, бо ён жа ж бацька, ён жа ж вырашыў. Ну, ён паставіў задачы чыноўнікам, чыноўнікі разумеюць, мы іх выканаць не можам, але мы можам развесці нейкую бурную дзейнасць, каб паказаць, што мы там нешта робім. А што робяць чыноўнікі, калі выканаць нешта не могуць, але трэба нешта паказаць? Ну яны ездзяць у турызм, робяць фотачкі з рознымі аўтарытарнымі лідарамі. Ну, все як мае быць, разумееце? А потым атрымліваецца, што вынікаў няма. Вось, ну, гэта, дарэчы, вельмі такая цікавая сітуацыя, такі паралелізм, калі вось нашы ездзяць робяць фотачкі, і тыя ездзяць робяць фотачкі, і вынікі адныя тыя ж. Ну, да, трэба прызнаваць, ёсць як ёсць. Канешне, ну, тут же ж Галоўчынка таксама адчытаўся пра расслабленасць партнёраў, так? Потым, маўляў, там лацінаамерыканцы, ну, вот у іх такі лад жыцця, што яны не выконваюць дамоўленасцяў, так? А Рыжанкоў яшчэ паехаў у паўночную Карэю. Ну, то бок атрымліваецца, што ўсё ж сапраўды гэтых рынкаў Кітая і Расіі вельмі мала. І трэба ўсё ж нейкае пашырэнне, а праз тое, што ўсе турызмам займаюцца. Так, па-першае, рынкаў мала, па-другое, чаму тых рынкаў мала? Таму што тыя рынкі ніхто не ідзе. Чаму тыя рынкі ніхто не ідзе? Па-першае, потому што там мала, па-другое, потому што там няма інстытутаў абароны тваіх правоў. Яны ж куды едуць? Яны едуць у Афрыку, Латынскую Амерыку, там у Азію, краіны аўтарытарныя. А там, як кажуць пацаны на раёне, хто плоціць па даўгах, той лох, так? Яны з задавальненнем возьмуць вашыя трактары, але па іх не заплоцяць. І тое самае будзе паўсюль. Вось, ну, что тут казаць? Мы ў Венесуэлы танкер нафты ўзялі, а не заплацілі. Гэта агульнае месца для ўсіх. Чыноўнікі гэта разумеюць. Звычайна яны на публіку гэта не скажуць. Звычайна яны не будуць пярэчыць Лукашенко. Хочаш ты, каб мы паехалі туды 100 трактароў адправілі? Да калі ласка. Зробім. Мы-то разумеем, што мы гэтыя трактары лічыць падарылі. Вось, ніхто адтуль не заплаціць, нічога там не будзе, бо мы ўсё гэта ведаем. Але на публіку мы будзем рабіць выгляд, што мы там нешта робім. Тыя, хто вось рангам паніжэй, яны проста будуць тое, што называецца, імітаваць бурную дзейнасць. А тыя, хто павышэй, яны будуць, вот, як Галоўчынка, яны будуць быццам бы так прыядноўвацца да рыторыкі Лукашэнкі. Лукашенко кажа:
вы кепска робіце і то бок я вам усе задачи, я все праблемы вырашыў, все задачы паставіў, а вы зрабіць не можаце. І Галоўчынка такі самі, я сваім таксама вось па гэтай вертыкалі паставіў задачы, але вы выканаць не можаце. Ну і вось праз гэта яно і будзе. А Паўночная Карэя цікавы досвед, гэта трохі іншая краіна. Я лічу, што там пытанне абаронкі. Там будуць пытанні абаронкі, там хутчэй за ўсё будзе нейкі схематоз паставак нейкіх снарадаў, амуніцыі, прамысловай вытворчасці абаронкі быццам бы ў Беларусь, але праз Беларусь у Расію. Хутчэй за ўсё там вось пра гэта ідзе. А чаму наўпрост яны не могуць гэта рабіць? Ну, каб паказаць, што мы тут у Расію не пастаўляем, мы ў канфлікце не ўдзельнічаем. Лукашэнкі, у яго ж такі ёсць свой невялікі, але плюс. З аднаго боку ён как бы суагрэсар, а з іншага боку ён баявыя дзеянні не вядзе, то бок мы просто проксі, мы просто дапамагаем. І калі мы нешта закупаем, мы ж закупаем не каб ваяваць з Украінай. А куды яно потым паедзе, хто там праверыць? То бок ніякія не лекі, ніякая не касметыка. Не, яка касметыка, якія лекі ў Паўночнай Карэі. Ну толькі які Гербалайф, нейкія народныя сродкі, не ведаю, там, экстракт жабак ці яшчэ нешта такое. Якія там лекі могуць быць? Спадарожнік на калена. Што там можа быць яшчэ ў краіне трэцяга свету? Владимир Кавалкін, кіраўнік праекту «Кошт Урада», эканаміст, сёння наш госць, і мы абмяркоўваем самыя апошнія важныя эканамічныя падзеі ў Беларусі. Так, да лічбаў. Так, на 17,7% вырасла колькасць вакансій у Беларусі з пачатку новага года. І яна абагнала гістарычны максімум. Яшчэ ёсць што абганяць? Ёсць. Насельніцтва старэе, то бок шмат людзей выходзіць на пенсію. Новыя пакаленні, яны меншыя па аб'ёме, то бок больш людзей выходзіць на пенсію, чым прыходзіць на рынок працы. То бок баланс адмоўны. І другі баланс адмоўны – гэта працяг рэпрэсіяў супраць сваёй нацыі, сваіх грамадзян, то бок выштурхоўванне людзей за мяжу. Ну і тут велізарная праблема. Старэйшае пакаленне на пенсію, малодшага пакалення мала, яно яшчэ не вопытнае, а вось гэта сярэдняе, якое ўжо вопытнае, так возьмем 30-45, яно выштурхоўваецца за мяжу праз рэпрэсіі. То бок гэта крызіс рынку працы. Ну так, я вось нядаўна бачыла гэтую лічбу, што ў Беларусі усяго 1 200 000 маладых людзей ад 16 ці ад 14 до 30 гадоў. То бок гэта страшна малая лічба. Так, беларусаў маладых мала, а беларусаў ва ўзросце, я так дакладную лічбу не скажу па памяці, я прапорцыі памятаю. Беларусаў ва ўзросце 18, там 30 удвая менш, чым ва ўзросце 30-45. Ну, то бок палова ад таго, што было. Прыходзіць на смену. І, зразумела, няма каму працаваць. Гэта па-першае. А па-другое, у нас эканоміка такая, што у нас эфектыўнасць працы невысокая і трэба шмат ручной працы. А мадэрнізаваць мы не можам праз вайну санкцыі, па-першае, па-другое, праз вось гэтае камуністычна-сацыялістычнае кіраванне, якое не дазваляе бізнесу нармальна развівацца. То бок прадукцыйнасць працы нізкая, людзей, якія маглі б працаваць, іх таксама становіцца менш праз ад'езд і праз тое, што маладое пакаленне яго мала, старэйшага пакалення яго шмат. Гэта крызіс. Ён будзе паглыбляцца. Тым не менш, вось я нядаўна бачыла нейкае даследаванне Акадэміі навук сацыёлагаў, так, яны 80% меншкоў лічаць, што яны заможныя, лічаць сябе заможнымі, так? А апытанка Нацбанка у той жа час сцвярджае, што палове беларусаў пастаянна ці часам не хапае заробка дзеля таго, каб пражыць месяц. Вось па вашым назіранні, так, наколькі адэкватна свой стан фінансавы ацэньваюць беларусы? Беларусы ацэньваюць свой стан адэкватна.
неадэкватна робяць даследаванні вось гэтыя сацыёлагі. Чаму? Таму што нельга задаваць такія пытанні людзям, каб не атрымаць ілжыва пазітыўныя адказы. Гэта ведаюць усе даследчыкі, і сацыёлагі, і больш за сацыёлагаў нават маркетолагі і продакт-менеджеры ў бізнесе. Бо ёсць чалавечая годнасць, калі ты да чалавека падходзіш і пытаеш яго, ты там багаты, сярэдні ці бедны скажа, што ён сярэдні. Таму што ёсць чалавечая годнасць, і яму хочацца казацца лепей, чым ён ёсць. Трэба іншыя пытанні задаваць. Трэба задаваць пытанні, а ці можаце вы аплаціць, напрыклад, сваім дзецям адукацыю ў ВНУ? А ці можаце вы паехаць раз на год у отпуск на мора? І вось праз гэтыя пытанні становіцца зразумела. Людзі пачынаюць адказваць: так магу, ці не магу. А пытанне: а вы заможны? Заможны, я лічу сябе заможным. І самае цікавае, што заможны чалавек хутчэй будзе адказваць, што ведаеце, не, я тут такі сярэдненькі, не трэба на мяне звяртаць увагі, тут яшчэ налогавая прыйдзе, навошта мне гэта трэба. А сярэдненькі скажа: так, не кепска жыву. Ось, то бок нармальнага зразумелага адказу вы не атрымаеце. Гэтых сацыёлагаў трэба ось туды на рынок працы, дзе там не хапае санітарак у шпіталях. Вось гэтых сацыёлагаў дзяржаўных, іх туды трэба, бо гэта людзі, якія робяць такія пытанкі, гэта не людзі з высшай адукацыяй, гэта людзі вось узроўню там брыгадзір ЖЭСа, вось туды вот ім трэба. А то і не брыгадзір, а то і працаўніка звычайны. Владзімір, а як увогуле сітуацыя з беднасцю ў Беларусі выглядае? Тут як лічыць? Яна, ведаеце, такая... Яна размеркавана неаднолькава. Мінск, напрыклад, і абласныя цэнтры, іх беднымі назваць цяжка. Але калі мы паедзем у вёску ці ў малыя гарады, там беднасць расце. Чаму яна расце? Таму што моладзь з'язджае ў вялікія гарады і за мяжу, застаюцца людзі сталага ўзросту, ім цяжэй ўжо працаваць, там і прадпрыемствы гэтыя, якія ствараюць горад, як кажуць, яны таксама не плоцяць шмат грошаў. Вось. І не тое, каб у них там выдаткі былі значна ніжэйшыя за сталіцу. То бок тут сітуацыя такая, скажем так, галодных бунтаў пакуль не чакаецца, то бок людзі нешта там купіць з яды сябе могуць, нейкую вопратку купіць танную могуць, вось, калі казаць там пра людзей больш бедных, то бок памераць не памруць, вось, але і шчасліва жыць ім у гэтым грамадстве не атрымаецца. Праект Коштурада, так, прыйшоў да высновы, што за першае паўгоддзе 24 года эканоміка Беларусі вырасла на 5%. Вось чым гэта звязана і якія перспектывы далейшыя будуць? Там некалькі фактараў, вось, там паміж 4 і 5. Па-першае, будзе запавольвацца гэты рост, таму што эканоміка ёсць перагрэтай. То бок зараз выпуск, ён вышэй за норму ідзе. Гэта праз кантракты з Расіяй, і гэта можа складаць праблему. Асабліва гэта будзе складаць праблему, калі гэты попыт з боку Расіі упадзе, і даўгі застануцца, і па даўгах плаціць будзе няма чым. Па-другое, што падрасло? Падрасла, перш за ўсё, прамысловасць, і мы, хаця і не бачым дэталёвай гэтай статыстыкі, бо Белстат закрыў усю гэтую статыстыку, каб там, ведаеце, буржуйны санкцыі не ўвадзілі кропкавыя і не ведалі, што там адбываецца. Але хутчэй за ўсё гэта вось супрацоўніцтва з Расіяй па ВПК, і вакол ВПК, то бок усялякія машыны, электроніка і ўсё вакол гэтага. Таксама свой уклад унесла сельская гаспадарка, гэта цікава. Цікава тым, што гэты год ён не падобны на папярэдні, тым, што ён больш цёплы і ўраджай раней пашоў. То бок тыя паказнікі, якія чакалі там, напрыклад, у жніўні, яны адбываюцца ў чэрвені-ліпені. Вось. І праз гэта сельская гаспадарка дае свой уклад у рост эканомікі. Вось. Але прыйдзе і той час, калі яна пачне забіраць. Бо
гэты вось вегетацыйны ураджайны перыяд ён змясціўся. Што там яшчэ з цікавых фактараў? З цікавых фактараў то, што айцішка перастала падаць, яна нават трохі адскочыла, але там адскок такі, што называецца дохлай кошкі. Вось. То бок, калі мы кажам пра папярэднія гады, то там айцішка яна давала значны ўплыў, значны мінус на рост ВУП. А зараз яна перастала даваць вось гэты мінус. Яна каля 0, і гэта ўжо добра. Вось гэта важны складнік. І важны складнік гэта рост будоўлі, рост паслугаў будаўляных. Там не тое, каб усё заквітнела, там рост, там не хапае, напэўна, па выпуску процентаў 20-25 да паказнікаў 19-20 года, але з той ямы, у якую звалілася будаўнічая галіна, там ёсць значны рост. І вось гэты рост, ён таксама дае ўклад у рост ВУП. Ну, то бок вось такія складнікі, такія чыннікі. Вось, але што тут трэба заўважыць? Трэба заўважыць, што эканоміка перагрэтая. То бок выпуск значна большы, чым ёсць магчымасцяў рабіць гэты самы выпуск. Прасцей кажучы, не хапае рук людзей працоўных, не хапае станкоў, каб вось гэта ўсё вырабляць. Што эканоміка можа зрабіць? Яна можа пашукаць больш людзей. Мы бачым, што з гэтым атрымліваецца. Людзей больш не знаходзіцца. Яна можа паспрабаваць купіць новыя станкі, новае абсталяванне, каб тыя ж самыя людзі павялічылі выпуск. Вось. Гэта таксама пра санкцыі вельмі цяжка зрабіць. І вось зараз гэтыя крызісныя тэндэнцыі, яны нарастаюць. Чым яны закончацца, тут цяжка адказаць, бо няма мадэляў, якія вось прагназуюць такі моцны ўплыў на эканоміку палітычных рашэнняў. Бо, разумееце, гэты рост, ён праз палітыку, а не праз эканоміку. А праз палітыку ён таму, што вайна ідзе, таму што Пуціну трэба закупаць тавары, і вось праз гэта ўсё адбываецца. Але калі, напрыклад, пачнуцца мірныя перамовы, калі вайна спыніцца і калі спыніцца попыт на гэтыя тавары, то там пачнецца крызіс. Адразу пачнецца крызіс, бо эканоміка перагрэтая. Вось тут яшчэ мяне папрасілі задаць пытанне па дадзеных Нацбанку. Так, рэальная заработная плата ў Беларусі у студзені і траўні склала... у параўнанні з годам таму, гэты самы перыяд, павялічылася на 13,3%. Так, а вытворчасць працы, якая разлічаная па ВВП, на 6,2%. То бок паміж рэальнымі заробкамі і вытворчасцю працы вялікі разрыў. Так? Чаму гэта адбываецца, і калі гэты разрыў захаваецца, чым гэта пагражае, як гэта адлюструецца на эканоміцы? Ну, вось это тое, пра што я казаў, гэта разрыв, гэта і ёсць перагрэтасць эканомікі. То бок гэта паказчыкі перагрэтасці эканомікі, таму што выпуск трэба рабіць большым, для гэтага трэба больш людзей нанімаць, людзей няма, трэба плаціць больш высокія заробкі. Але гэта верхняя частка гэтай дробі, гэтага ўраўнення. Там знізу яшчэ ёсць індэкс-дэфлятар. Ось, а я нагадаю нашым слухачам, што у нас цэны рэгулююцца і ўзгадняюцца ў іспалкомах. То бок у нас цэны нерэальныя, і у нас інфляцыя яшчэ не адпрацавала. Яна яшчэ сябе не адпрацавала. І вось складаецца такое ўражанне, што людзі багацеюць. Насамрэч не, там інфляцыйны навес, ён аграмезны. І за гэту інфляцыю зараз плацяць крамы і сеткі крамаў. Калі вы паглядзіце там на навіны апошніх 1,5-2 гады, вось, вы убачыце адное банкрутства, другое банкрутства і гэтак далей. Чаму гэта робіцца? Таму што цэны падвышаць нельга для насельніцтва, каб інфляцыі не было, а выдаткі яны растуць праз большыя заробкі, праз тое, што дзесьці і попыт падае і гэтак далей. І вось тое, за што не плоцяць людзі, за тое плоціць бізнес сваім банкрутствам. То бок там таксама крызісныя з'явы, яны нарастаюць. Бясконца гэта рабіць будзе немагчыма. Будуць праблемы. Пытанне яшчэ ад нашага слухача, што азначае павелічэнне стаўкі рэфінансавання ў Расіі і ці паўплывае гэта на нас?
Гэта азначае, што ў Расіі ёсць спроба запавольніць інфляцыю, але гэтыя спробы не вельмі такія паспяховыя праз тое, што большая частка той інфляцыі, якая адбываецца ў Расіі, яна імпартаваная раз, і яна адбываецца праз дэфіцыт дзяржаўнага бюджэту Расійскай Федэрацыі 2. То бок, што такое інфляцыя? Гэта суадносіны тавараў. Інфляцыя – гэта цэны, да? Гэта змяненне ў цэнах. А цэны, яны ўтвараюцца праз масу грошаў і масу тавараў. Калі у вас тавараў становіцца менш, а грошаў больш, адбываецца інфляцыя. Што робіць расійскі цэнтрабанк? Ён спрабуе праз падвышэнне стаўкі паменшыць колькасць грошаў. То бок, калі у вас стаўка высокая, вы не будете браць крэдыты, каб вы, як чалавек, не будете крэдыты, каб купіць, не ведаю, новы ноутбук, а бізнес не будзе браць крэдыт, каб купіць новы станок і расшырыць вытворчасць. Вось, і гэта ўплывае на інфляцыю станоўча. Вось, то бок, гэта зніжае інфляцыю. Чым вышэй стаўка, тым ніжэй інфляцыя. Але калі у вас адначасова з вами Мінфін павялічвае дэфіцыт і дзяржзакупкі з бюджэта, то вось гэтая палітыка падвышэння, яна марная праз тое, што з іншых крыніц прыходзяць грошы, гэта раз. Гэта першы фактар. Другі фактар – гэта фактар санкцый. У Расіі ўсе тавары і паслугі яны даражэюць праз тое, што лагістыка вельмі дарагая. То бок, каб нешта закупіць, не ведаю, там для чалавека зразумела, там, не ведаю, айфон ці якую бытавую тэхніку, а для бізнеса станок, там сыравіну нейкую камплектуючы ці яшчэ нешта, ім зараз патрэбна не наўпроставы кантракт зрабіць там з Германіяй ці з Кітаем, а зрабіць некалькі фірм пракладак, каб прагнаць вось праз гэтыя фірмы гэты тавар, які ты давозіш. Звычайна, калі ты там правозіш праз некалькі краінаў, некалькі фірмаў, табе трэба першае канвертаваць грошы, ганяць гэтыя грошы, ганяць гэты тавары, гэта проста становіцца даражэй. То бок гэта інфляцыя імпартаваная праз санкцыі. Ну і вось так атрымоўваецца, што у цэнтрабанка расійскага у яго няма іншых сродкаў, каб запавольніць інфляцыю, апроч як падвышаць вось гэтую працэнтную стаўку. Ён проста адпрацоўвае тую палітыку, якая кампенсуе з аднаго боку санкцыі, з іншага боку дзяржзакупкі Расійскай Федэрацыі на вайну і выдаткі, звязаныя з вайной. Владзімир, калі браць нашу сітуацыю, узгадаем бязвіз, але што ён дасць Беларусі ў эканамічным плане, так? Ці гэта толькі такая праца на ўнутраны імідж, маўляў, вось якія мы хорошыя? Гэта нават не толькі на ўнутраны імідж, гэта і на знешні імідж. Звычайна паедуць усялякія блогеры, якія там, напрыклад, ездзяць Ужо ж пачалі. Так, у краіны кшталту Іран, Паўночная Карэя. Там два тыпы блогераў, іх ось звычайна два. Першае гэта такія пантаны угашаныя сацыялісты-камуністы, якія прыязджаюць, там, не ведаю, са Злучаных Штатаў Амерыкі са сваімі заробкамі у 2-3 тысячы $, у Беларусі ім тут усё добра, у ім тут усё танна, у іх тут парадачак і ўсё добра. Яны там захапляюцца, якія камуністы малайцы, паглядзіце, давайте зробім тое самае ў ЗША. Вось гэта першая такая маргінальная група. І другая група – гэта такія звычайныя турысты, якія любяць для сваёй аўдыторыі распавядаць пра трохі дзіўныя краіны. Ведаеце, гэта як у зоапарк схадзіць, вось, паглядзець на дзіўных жывёл. Вось, тое самае. Ты едзеш у нейкую дзіўную краіну, каб распавесці, як там людзі жывуць. Вось. І для тваёй аўдыторыі гэта так даволі бяспечны сродак паглядзець на свет. Вось. Гэтыя два тыпы блогераў адназначна там паедуць у Беларусь, яны будуць распавядаць пра Беларусь, ну і на знешнім контуры Беларусь і Лукашенко, яны трохі зайграюць вось для гэтай аўдыторыі, што там ёсць такая краіна, нешта там адбываецца, вуліцы чыстыя, там, я не ведаю, арабаў-мігрантаў няма.
Хаця яны ёсць, але яны ў лясах сядзяць. Яны ж гэтыя блогеры ў лясы не ездзяць на мяжу з Польшай глядзяць на тых мігрантаў. Яны па Мінску ходзяць. Вось, а ў Мінску іх амаль што няма. Ну і вось гэтая будзе правая рыторыка пра тое, што паглядзіце, як все добра. Тут няма міграцыйнага крызісу, усе людзі прыгожыя, усе людзі ветлівыя, там улицы чыстыя, цэны нізкія. Супер. Вось. А ці адаб'ецца гэта станоўча нейкім чынам эканамічна? Бадай, што не. Ну, ведаеце, што я не лічу, што там памежныя літоўцы, палякі, латышы навязуць там нейкіх тавараў. Але яны і маглі ўжо ж гэта зрабіць. У іх жа быў безвіз і дагэтуль. Так, яны маглі гэта зрабіць, яны гэта рабілі, але зараз ім гэта будзе рабіць вельмі цяжка праз вось таксама тую самую палітыку, асабліва краінаў Балтыі. То бок, хочаш правесці, а табе тут твой памежнік, твой мытнік кажа: не, ўсё выкідай. Не паедзеш, вось. Ну, то бок, гэта хутчэй спрацуе не на эканоміку, а на нейкую такую піар-акцыю. Беларусь для заходняга света часткова будзе такой экзатычнай краінай, такі цікавы зоапарк, а для іншай часткі гэта, вось, пабачце, якая добрая вітрына сацыялізму, камунізму. Неяк так. Ну так. Так, давайте яшчэ вернемся да ўрагану. Так? Вось там, здаецца, да 1 ці там да сярэдзіны жніўня, там па розных абласцях рознае, але, напрыклад, энергетыкі мусяць падключыць усе дамы да электрычнасці пасля таго, што здарылася. Вось вы як спецыяліст па рэформе дзяржаўнай службы, так? Як вы ацэньваеце ўвогуле працу чыноўнікаў, мясцовых уладаў вось падчас такой нечаканкі, як нейкая непагадзь? Ну, тое, што датычыцца гэтага разу, я ніяк не ацэньваю, бо ў мяне няма магчымасці прыехаць паразмаўляць з людзьмі і паназіраць іх працу. Тое, што ў перыяд нейкай буры, там, залевы адбываецца вось гэты форс-мажор, ну, гэта зразумела. Тое, што яны будуць старацца, там, звычайныя людзі для звычайных людзей зрабіць жыццё менш складаным, гэта для мяне зразумела. Я, насамрэч, працаваў больш з такімі рэчамі праз праект Petitions, вось, і праз петыцыі. Звычайна мясцовыя чыноўнікі, асабліва не тыя, якія займаюцца паперкамі ці ідэалогіяй, а тыя, якія займаюцца, ну, сапраўднымі рэчамі, там эканоміка, бізнес, адукацыя, вось гэты напрамак МНС, яны звычайна вельмі станоўча ставяцца да людзей, спрабуюць ім дапамагаць. Чаму? Таму што яны самі тут жывуць. Ну, то бок, калі ты МНСнік і твая задача правесці, не ведаю, святло, дапамагчы правесці святло, ці адкачаць ваду, ці яшчэ нешта зрабіць там до суседняй вёскі, ты заматываваны гэта зрабіць, па-першае, таму што ты жывеш дзесьці побач, і цябе глядзець у вочы гэтым людзям, якія там жывуць, гэта першае. А другое, ну, магчыма, там твоя бабуля жыве, магчыма, там твоя маці, і ты асабіста заматываваны. То бок, тут ёсць значны разрыў паміж тымі, хто робіць сапраўдную справу, і тымі, хто там сядзіць над імі камандуе. Калі паглядзець на піар, то вось тыя, хто сядзіць там Лукашенка, гэтыя кабінеты міністраў, яны ствараюць, ведаеце, такі вобраз, што вось яны там даручаюць, паручаюць, кантралююць, а гэтыя там ёлуп не на месцах нічога не робяць. Але насамрэч усё на 180 градусаў назад. Тыя людзі, якія там працуюць на месцах, тыя людзі, якія жывуць там, не ведаю, у вёсцы ці ў райцэнтры, займаюцца вось паўсядзённым жыццём, яны якраз і робяць 99% той працы, якую патрэбна рабіць, яшчэ спрабуюць неяк выжыць вось у гэтым цкаванні зверху. Гэтыя менеджеры, якія ім не патрэбны, ведаеце, ёсць такая вось мем, 7 чалавек стаіць і адзін Вася капае яму. Вось, і там менеджер такі, менеджер гэткі, вось менеджер гэткі. Вось гэта тая самая сітуацыя. Там нейкі мясцовы Вася капае, мясцовы МНСнік там спрабуе адкачаць ваду, мясцовы энергетык, электрык сядзіць на правадах, нешта там круціць, каб святло пайшло, а ў яго там 3 правяраючых, 5 аўдытараў і Лукашенка зверху кажуць, як яму гэта рабіць. Вось, насамрэч сітуацыя выглядае больш так.
Владзімир, і апошняе давайте пытанне. Так, долар на мінулым тыдні дасягнуў свайго гістарычнага мінімуму. Чаму гэта здарылася і якіх курсаў чакаць у жніўні? Таму што ён вельмі ўпаў у Расіі, а ў нас поўная залежнасць у гэтым пытанні ад Расіі. Чаму ён упаў у Расіі? Таму што ў Расіі упаў імпорт. То бок а імпорт упаў чаму? Таму што санкцыі. Вось, а санкцыі чаму? Таму што вайна. То бок тут праблема ў тым, што ў Расіі ёсць грошы, і на гэтыя грошы Расія хацела б нешта купіць, але яна купіць не можа. І праз тое, што яна не можа купіць, ёй не бізнес-агентам, эканамічным агентам расійскім, ім даляр не патрэбны, і на яго попыт невысокі. То бок гэта штучная такая сітуацыя. Ты не купляеш даляр не таму, што там не хочаш імпартаваць нешта, а таму, што ты не можаш імпартаваць нешта. І праз гэтае, попыт на даляр нізкі, і расійскі рубель расце, але гэта вельмі штучная сітуацыя пра санкцыі. Ну і далей да Беларусі даходзіць. Вось і ўсё. Все просто. Так. Ну што ж, дзякуй вялікі, Владзімир. Я нагадаю, што эканаміст, кіраўнік праекту «Кошту Рада» Владзімир Кавалкін быў сённяшнім нашым госцем. Мы абмеркавалі самыя цікавыя падзеі ў беларускай эканоміцы і крыху нават палітыку. Так. Добрых выходных. Канешне, хочацца ўжо, каб былі выходныя. Але добрага працоўнага тыдня, сябры. Добрага дня. Всем да пабачэння.